Ось, ну і потім етап, звичайний етап у стилі КДБ, коли ти їдеш, нічого не бачиш. Ну і там уже по одлеглостях я прикидував, що ну ось ми нібито проїхали вже всі Менські телестудії, де я мог би поздиматися там у НТ, там, ага, Макайон, коли так само вже по часі проїхали. Ну і потім я уже по тим, что, видать, машина разогналась и нигде не спыняется, подумал, что мы едем у Новополоцк. До таго, що на Новополоцку у меня были документы, до таго, що, наколькі я разумею, гэта даведкі, якія пры вызваленні таксама выдаюцца ў Новополоцку. І таму, як бы, я ехаў у Новополоцк. А потым аказалася, што гэта не Новополоцк, што праз 15 хвілін будзе нешта цікавае, як нам сказалі. Ну, ты вот адчуваеш такое збянтэжанасць, узрушанасць, адчуванне нерэальнасці таго, што адбываецца. Ты ехаў у адной машыне з маскай на твары, у наручніках, з КДБ, ехаў увогуле ў зону, паказваецца, ты прыехаў не ў зону, а на мяжу, цябе забралі іншыя людзі, кажуць табе добрыя словы, кажуць, што ўсё выдатна, ну, а ты едзеш з такім тварам, нібыта там свет на цябе абвальваецца, спрабуеш гэта пераварыць. Ну, гэта такі шокавы стан. Я ввогуле не павінен мне зайздросціць, бо я за адзін дзень, перажыўшы, ну, трапіўшы з самага такога з месца Беларусі, якое наўрад ці хто-небудзь хацеў бы трапіць, з апошняга месца Беларусі, якое хто-небудзь хацеў бы трапіць па сваёй волі, ты раптам апынаешся ў свабодных умовах, не чакаўшы гэтага. Нейкі час ты думаеш, што гэта ўвогуле як бы такая падстава пад цябе, цябе вытураюць, твоя жонка, дзеці там, што далей? Гэта, ну, што яшчэ можа біць больш балюча, потым ты даведаешся, што тут. Ну, прыязджаеш, бачыш, ну і ўсё, тут як бы камень з плеч, і шчасця столькі, што ты не можаш там нормально праяўляць яго, то бок абняцца, расцалавацца, там, я не ведаю, то бок ты гэта робіш, але ўсё роўна цябе гулу ў вушах стаіць, што адбылося.